Завяршыўся апошні дзень, калі можна было падаць спісы на рэгістрацыю кандыдатаў у трэці склад каардынацыйнай рады. Выбары ў протапарламент пройдуць з 25 па 27 траўня. Тэрмін паўнамоцтваў другога складу каардынацыйнай рады скончыўся яшчэ ў лютым, але прадстаўнікі арганізацыі пастанавілі працягнуць паўнамоцтвы да абрання трэцяга складу. Каб падаць спіс на рэгістрацыю, яго лідар мусіць запоўніць форму першаснай падачы заяўкі. Цягам 48 гадзінаў кожны чалец гэтага спісу мусіў пакінуць звесткі для верыфікацыі ў адпаведнай форме верыфікацыі выбарчага спісу. Галасаванне адбудзецца пасля месяца агітацыі. Выбары будуць праходзіць паводле прапарцыйнай сістэмы з закрытымі спісамі. У кожнага выбарніка будзе толькі адзін голас. Аддаць яго маюць права грамадзяне Беларусі ва ўзросце ад 18 гадоў. Для ўдзелу спатрэбіцца верыфікаваць асобу. Каардынацыйную раду стварылі ў 2020 годзе як прадстаўнічы орган беларускага грамадства. Галоўнаю мэтаю гэтай структуры была арганізацыя перамоваў пра транзіт улады. Рэжыму Беларусі прызнаў арганізацыю экстрэмісцкім фармаваннем. Да нашага эфіру далучылася Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі для правядзення выбараў у каардынацыйную раду. Вітаю вас. Прывітанне, паважанае спадарства. Ці ўжо скончыўся прыём заявак і колькі паступіла іх? Не, прыём заявак яшчэ доўжыцца і працягнецца ён да 23:59 па мінскім часе. Ну, засталося ўжо не так шмат часу, але пакуль мы не скончылі прымаць заяўкі, і літаральна яны вось зараз падыходзяць, таму тая інфармацыя, што ў мяне ёсць такі пэўны эксклюзіў, пакуль яшчэ ніводны сродак масавай інфармацыі пра гэта не ведаю, вы першая даведваецеся, але яна будзе не канчаткова, таму што я думаю, што ўсё ж такі да ночы мы будзем прымаць спісы, прынамсі мы на іх чакаем. На дадзены момант да нас паступілі заяўкі ад спісу пад назвай «Салідарнасць» лідар Георгій Дзмітрук, спіс «Закон і правапарадак» лідар Александр Азараў, спіс «Незалежныя беларусы» лідар Максім Шабуцкі, спіс «Краіны для жыцця» лідар Віталь Савюк, спіс ад каманды «Латушкі» і «Руха за свабоду» лідар Павел Латушка, спіс ад блок Пракоп'єва і Єгорова лідар Вадзім Пракоп'єв, спіс пад назвай «Європейскі выбар» лідар Александр Добровольскі і спіс ад блока «Воля» лідар Вадзім Кабанчук. Ну што ж, дастаткова шмат вымалёўваецца гэтых спісаў, і гэта пакуль не канец дня. Ці будзе бяспечна галасаваць за гэтыя спісы? Як будзе пабудаваная гэтая сістэма аддавання галасоў? Ну, ўсё, што тычыцца бяспекі, на наш погляд і на наша меркаванне зроблена ўсё магчымае, наколькі гэта зараз увогуле ў тых абставінах, што мы знаходзімся, магчыма. Гэта будзе адбывацца онлайн. 25 красавіка мы ўсё ж такі афіцыйна прэзентуем і аб'явім сам алгарытм і тэхналогію. Адно магу зараз сказаць, што, па-першае, гэта будзе не цэнтралізаваная сістэма захоўвання дадзеных, то бок не будзе ніякага умоўнага сервера, дзе ўсе гэтыя дадзеныя будуць цікацца і захоўвацца, што немалаважна. Па сутнасці, дадзеныя будуць захоўвацца ў самаго адпраўшчыка. І ў хэшыраваным выглядзе яны будуць паступаць на кропку, дзе яны падлічваюцца. То бок гэтая сістэма максімальна бяспечна, але я заклікаю ўсіх беларусаў, асабліва тых, каму небяспечна будзе галасаваць, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, а такія беларусы ёсць, я спадзяюся, і нават калі яны жывуць, можа, ў Расіі, ў іншай якой небяспечнай краіне. Калі ласка, уважліва прачытайце інструкцыі, якія будуць у даступнай форме дадзеныя і патлумачаныя. І проста абавязкова выканайце іх дасціпла. І тады вашай бяспекі нічога не пагражае. Хаця я гатова, і я асабіста, і ўся каманда, хто падрыхтоўвае гэтыя выбары, да таго, што з боку рэжыму будуць правакацыі, пэўна, будуць якія-небудзь запісы, як яны любяць рабіць на фоне якой-небудзь дзверы, дзе які-небудзь сумны чалавек будзе распавядаць, як ён прагаласаваў, яго схапілі і пасадзілі. Але гэта будуць правакацыі, альбо калі такое, канешне, мне не хацелася, калі такое насамрэч здарыцца, то ўсё ж такі я думаю, што, ну,
магчыма, чалавек не падбае пра сваю бяспеку. Для таго, каб гэта было максімальна бяспечна, я просто заклікаю, не рабіце гэта са сваіх звычайных тэлефонаў. Вазьміце які-небудзь стары тэлефон, усталюйце туды гэтую прыладу, прагаласуйце і выдаліце яе адпаведным чынам, як будзе указана на інструкцыі. І ніякіх праблемаў у вас не будзе. Ну вось, власне, вы кажаце пра правакацыі. Калі была гаворка пра пашпарт новай Беларусі, то вядомыя выпадкі, што ствараліся фэйкавыя акаўнты з просьбамі дасылаць звесткі, дадзеныя. Куды звяртацца ў вашым выпадку, каб прачытаць інструкцыю ад каардынацыйнай рады? На старонках каардынацыйнай рады. Я яшчэ раз паўтаруся, 25 кастрычніка прадстаўнікі каардынацыйнай рады і прадстаўнікі выбарчай камісіі зробяць афіцыйную прэзентацыю з удзелам Паўла Лівера, які з'яўляецца распрацоўшчыкам і, па сутнасці, чалавекам адказным за тэхнічны бок гэтай выбарчай кампаніі. Мы зробім афіцыйную прэзентацыю. І адзіным спосабам афіцыйна атрымаць гэтую прыладу будзе непасрэдна перайсці па спасылцы па гэтай крыніцы. Іншых спосабаў не будзе. Таму, калі ласка, сачыце і спамуйце альбо бярыце гэтыя спасылкі непасрэдна з нашых афіцыйных старонак. Не пераходзьце па спасылках, якія вам хтосьці будзе дасылаць. Проста, ну, не палінуйцеся, зайдзіце самі, вазьміце наўпрост, і тады вы пазбавіце сябе ад вось такіх вот фішынгаў. Я толькі дазволю сабе паправіць вас. Вы казалі пра 25 кастрычніка, мелі на ўвазе 25 красавіка. Красавіка. Красавіка, канешне ж, 25 красавіка. Слухайце, другі раз памыляюся ўжо. Як у сваю чаргу вы забяспечыліся ад галасавання ботаў, як вы будзеце спраўджваць, ідэнтыфікаваць асобаў, якія прымаюць удзел у галасаванні? Вось на гэтае пытанне, калі ласка, дачакайцеся, 25 числа будуць даны усе адказы. Мы не тое, каб там інтрыгу нейкую закручваем, ці там туману напускаем, не. Але мы крочым паслядоўна адпаведна запланаванаму, гэта па-першае. Па-другое, ўсё ж такі мы дбаем пра бяспеку у тым ліку. І мы з аднаго боку не захоўваем, што гэтыя коды зроблены па прынцыпу open source. З іншага боку, мы ўсё ж такі дбаем пра тое, каб як мага менш было магчымасцей там нашкодзіць, скажам так. Таму 25 красавіка мы ўсё афіцыйна прэзентуем. Будзе ў людзей месяц падчас агітацыйнай кампаніі, каб знаёміцца не толькі са спісамі, не толькі з тымі, за каго яны будуць галасаваць, але і з тым, якім чынам гэта будзе рабіцца. Таму, я думаю, ва ўсіх будзе час і магчымасці. Я спадзяюся, што калегі са сродкаў масавай інфармацыі нам дапамогуць у распаўсюдзе гэтай афіцыйнай інфармацыі. Вы ж, напэўна, пачалі апрацоўванне спісаў. Што можаце сказаць, як вы верыфікуеце тых людзей, якія пададзены ў спісах, ці гэта вялікая колькасць асобаў? Мы кажам пра дзясяткі ці пра сотні людзей, якія хочуць быць у радзе. Гэта вялікая колькасць людзей, і гэта нас, шчыра кажучы, парадавала. Таму што пры ўсіх тых розных размовах, якія хадзілі вакол каардынацыйнай рады, шмат было крытыкі ўсяго, прынамсі мяне гэтая кампанія і тое, што я зараз назіраю знутры, вельмі-вельмі натхняе. У першую чаргу тым, якая колькасць прыгожых і крутых беларусаў хоча прыняць у ёй удзел. Гэта сведчыць і аб зацікаўленасці, і гэта сведчыць аб тым, што Беларусь жыве. І беларусы, яны не стаміліся, мы ўсе працягваем, мы яднаемся. Так, кожны па сваіх там суполках, па каштоўнасцях, па поглядах, тым не менш, каардынацыйная рада мае шанс на такое вельмі цудоўнае аднаўленне і на новы подых, і на новую крывю. Чаму я так кажу? Таму што вельмі розныя людзі балатуюцца, вельмі розныя людзі, шырокае прадстаўніцтва будзе ў новым складзе каардынацыйнай рады. Да, нават зараз гэта можна сказаць. Я, канешне, не ведаю, як прагаласуюць беларусы, але тым не менш, тая колькасць заяўленых удзельнікаў сведчыць аб тым, што ёсць зацікаўленасць і што, пэўна, ёсць планы, таму што спісы і людзі туды ідуць з пэўнымі планамі і праграмамі. Я нагадаю, на бліжэйшыя 2 гады, бо наступная кадэнцыя менавіта на 2 гады разлічана. І гэтыя людзі ідуць вось з тым, што яны 2 гады
будуць працаваць, калі не здарыцца штосьці раней і мы ўжо не паедзем у Беларусь. Будзем спадзявацца, што актыўнасць беларусаў будзе такой жа высокай і ў галасаванні. Дзякую вам, Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі для правядзення выбараў у каардынацыйную раду, была ў студыі Белсат.